Наш гость Юрий Дракахруст, палітычны аглядальнік радыё Свабода з намі на відэасувязі. Спадар Юрый, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар. Вам і вашим гледачам. Прэм'ер Польшчы Дональд Туск заявіў, што гэтае рашэнне не звязанае з нейкімі палітычнымі перамовамі з Менскам і пры гэтым са шкадаваннем канстатаваў, што пакуль ніякія намаганні Польшчы па вызваленні Анджэя Пачобута і іншых палякаў пакуль не даюць выніку, то чаму тады вырашылі ўсё ж такі адкрыць гэтыя пераходы, на ваш погляд? Ну, ведаеце, я думаю, што перамовы ўсё ж такі былі. Я не думаю, что гаспадар Туск такой бесшабашный политик, что может пойти на такую саступку, не ведаючи, что другі бок зробіць саступкі насустрач. Я думаю, что былі перамовы. Они не абавязкова былі афіцыйныя, але кіраўнік КДБ Беларусі Іван Тэртэль казаў про тое, что у нас ёсць контакты, у тым ліку і з польскімі спецслужбамі. Я думаю, што на ўзроўні спецслужбаў маглі узгадняць формулы, што хто што саступіць. Я практычна ўпэўнены, што такія перамовы былі. Але гаспадар Туск, відаць, меў на ўвазе афіцыйныя перамовы. Ну так, афіцыйных перамоваў не было. А нейкія іншыя былі. Зрэшты, ён кажа таксама пра тое, што сёння Польша вельмі моцна ўмацавала сваю мяжу, і вось менавіта па гэтай прычыне і вырашылі гэтыя межы адчыніць. Давайте паслухаем, вернемся да размовы. Jest blisko 100% skuteczność zatrzymań. У нас амаль 100% паказнік затрымання тых, хто хоча незаконна прайсці польскую мяжу. Што робіць гэтую мяжу бяспечнай? Гэта сёння самая бяспечная мяжа ў Еўропе з найлепшай аховаю. Я ў гэтым перакананы. Мы ўклалі ў гэта шмат намаганняў, грошай, штодзённая служба жаўнераў, памежнікаў і паліцыі. Дзякуючы чаму тая мяжа папраўдзе насуперак абставінам стала бяспечную. І таму я пастанавіў, параіўшыся з мясцовымі уладамі і прадпрымальнікамі з Падляшша адкрыць гэтыя пункты пропуску. Na otwarcie tych przejść granicznych. На вашу думку, ці ўсё ж такі гэтае адкрыццё адбудзецца, ці можа штосьці гэтаму перашкодзіць? Бо, як памятаем, беларускі бок казаў пра тое, што не можа Польшча сама вырашаць. Менск таксама можа быць не зацікаўлены і можа выступіць супраць адкрыцця гэтых памежных пераходаў. Менск в этом зацікаўлены. Москва, хутчэй за ўсё, она не будзе перашкаджаць. Больш таго, Москва ў пэўным сэнсе зацікаўлена в такой формуле, што Літва працягвае закрыццё мяжы, не адкрывае мяжу, а Польша адкрывае. Атрымліваецца некае сутыкненне лбамі. Оно бы было яшчэ больш яскравым, калі б Польша адкрыла межы напрыканцы кастрычніка, як і меркавала. А Літва менавіта тады і закрыла. Тады это сутыкненне было вельмі таким выразным. Зараз оно будзе менш выразным, но тым не менш оно все равно будзе. Так что Москва в этом абсолютно зацікаўленая. Что тычыцца нейкіх іншых, так бы мовіць, там рук Вашингтона, там ці каго заокеанска. Я бы сказал, что ўвогуле вот это рашэнне Польши, агучанае яшчэ ў кастрычніку, это ў пэўным сэнсе ход, крок у рэчышчы той палітыкі адносна Беларусі, якую праводзіць Трамп. Это не такой дыалог, як у Трампа, гэта не лісты, не твіты с выразами глыбока паважаны прэзідэнт Беларусі на адрас Лукашэнкі. Такого нема, но это крок. Годами стояли эти пункты пропуску закрытыми, а зараз их открываюць. Гледзячы па ўсім, відавочна, я думаю, як мінімум в обмен на вызвалення некаторых палітвязняў. Прынамсі, про это гаворыцца прямым тэкстам Анджэя Пачобута. У першую чаргу Анджэя Пачобута. І відаць таксама ксяндза Гавела, затрыманага за шпіянаж, але ў першую чаргу Пачобуту. Я бы не выключаў, што Пачобут выйдзе альбо да панядзелка, альбо хуткім часе праз пару дзён.
Я могу памыліцца, зразумела, любы можа памыліцца, но я бы вот як бы шмат паставіў на тое, што такое адбудзецца. Пры гэтым на фоне рашэння Польшы адкрыць гэтыя памежныя пераходы, дарацца прэм'ер-міністра Літвы заявіў, што Менск прапанаваў адкласці ажно да наступнага аўторка вось гэтыя тэхнічныя перамовы з Вільні аб вяртанні ў Літву грузавікоў, якія засталіся ў Беларусі. Чаму, спадар Юрый, на ваш погляд, чаму Менск зацікаўлены ў тым, каб пакуль што адкласці гэтыя перамовы, якія так хацелася правесці Максіму Рыжанкову? Хацелася правесці іншыя перамовы. Максиму Рыжанкову хацелася правесці палітычныя перамовы, а Вільня не хоча размаўляць на палітычным узроўні. А Менск не хоча размаўляць толькі на тэхнічным узроўні, ці вот так вот адцягвае. Ён кажа, што ну калі вы як бы не прызнаёце нас уладай, то як бы нашы эксперты, это таксама падначаленыя нашай улады, і пытанне палітычнае эксперты не вырашаюць. І калі Літва звярнулася да памежнай заставы, адкрыць мяжу, ну, па шчырасці для нашых фураў, ну, я па шчырасці не ведаю, на што яны разлічваюць. Ну, так як бы не робіцца. І в этом сэнсе, ну, так, Менск маневруе, але, я думаю, тыя манеўры Менску тлумачацца тым, што яны чакаюць Коўла. Яны чакаюць Коўла, на мой погляд. То бок і Менск, і Вільня менавіта чакаюць амерыканскія дэлегацыі і перамоваў, безумоўна, з Александром Лукашэнкам. І адначасова вось з тым Вільня ўвесь час вось цягам гэтага тыдня карэктавала сваю пазіцыю наконт гэтых перамоў. То яны маюць адбыцца, то яны не маюць сэнс. І тут вельмі важна тое, што міністр замежных справаў Літвы увесь час адгаворвае ўрад сваёй краіны праводзіць такія перамовы. Больш за тое, ён спадзяецца, што Еўразвяз на наступным тыдні ухваліць новыя санкцыі для Менска. І на ваш погляд, як вось калі гэтае рашэнне будзе прынятае ў адносінах да афіцыйнага Менску ў Брусэлі, паўплывае на ход гэтых перамоваў, ці гэта яшчэ больш не наколіць гэтую сітуацыю з закрыццём літоўска-беларускай мяжы? А я не упэўнены, што такое рашэнне будзе прынятае. Па-першае, пачнем з этого. Мы з вами бачым, якая дынаміка сітуацыі. Літва просіць Еўразвяз узмацніць санкцыі, а Злучаныя Штаты таксама, дарэчы, саюзнік Літвы і хіба не самы моцны ваенны саюзнік Літвы, вайсковы саюзнік, здымае санкцыі, змягчае санкцыі. І это вельмі складаная гульня. І як бы абсалютна невідавочна, што весь захад стане на бок Літвы. І, дарэчы, вот тое, што Польша адклала сваё рашэнне на 2 тыдні, і праз 2 тыдні ўсё ж такі як бы гэтае рашэнне прымае, я так разумею, што разлік быў такі. Літоўцы ввялі эту меру, закрылі мяжу, і, магчыма, чакалі, што за 2 тыдні яны перамогуць. Ну, і палякі казалі, што ну, окей, можа, вы пераможаце за 2 тыдні, тады мы, можа, і не будзем вводзіць это рашэнне. Яны не перамаглі. Ну, і палякі тады сказалі, ну, так. Мы рашэнне прымалі, мы рашэнне прынялі. Калі б сітуацыя кардынальна змянілася на карысць Літвы, ну, окей, мы маглі б і далей его не вводзіць, а калі вы не выйгралі, то... Так акурат сёння у Дрысканенкаях меліся сустракацца намеснікі міністраў краінаў Балтыі і Польшы, каб абмеркаваць далейшыя дзеянні. То бок увесь час і Польша, і Літва з Латвіяй падкрэсліваюць, што яны каардынуюць свае дзеянні што датычна мяжы з Беларуссю. То азначаецца у гэтым выпадку, гаспадар Юрый, калі глядзець вось на гэтую сітуацыю з рашэннем Польшы, ну нічога там асабліва не каардынуецца, так? Ну, ведаеце, я думаю, што там каардынуецца.
Але справа тым, наколькі я зразумеў, у Друскіненкаі сустрэча намеснікаў міністра ўнутраных справаў. І то невядома, ці яна адбылася ўвогуле, то бок няма такой... Нават калі была, узровень міністры ўнутраных справаў і ці іх намеснікі не вырашаюць палітыку. Яны не вырашаюць адкрываць мяжу ці не адкрываць. Яны могуць агучыць такое рашэнне, но это не іх персанальнае рашэнне. Это не той узровень. Палітыка вызначаецца лідарамі краіны. Вось. Я думаю, што каардынацыя ёсць. І каардынацыя, дарэчы, была напрыканцы кастрычніка, калі Туск абвясціў, што мы адкрыем мяжу ў бліжэйшы час. Потым былі его перамовы з Ругінене, прэм'еркай Літвы, і Польша прыпыніла это рашэнне. Ну да, это вот тот узровень, на которым прымаюцца такія рашэнні першых асобаў. Паколькі Друскіненкаі зараз сустракаюцца не першыя асобы. Ну і я, дарэчы, бачыў уже рэакцыю дарадцы Ругінене, Дамбровскіса, здаецца, Альгердаса Дамбровскіса. І он уже сказаў, што мы ўдзячны Польше за тое, што яны адклалі сваё рашэнне вот на 2 тыдні. Это нават болей, чым чакалася. Яны здолелі вытрымаць. То есть, Літва ўжо згадзілася з гэтым рашэннем. Літва не будзе скандаліць і казаць, што ай, нам здрадзілі. Не будзе. Ужо як бы... Хаця, і зноў жа, это рашэнне не на самым высокім узроўні, але, я думаю, дарадца прэм'ера не стаў бы рабіць такія заявы, калі б это было ўсё не ўзгоднена. Я не думаю, што Літва вельмі рада этому рашэнню. Вот. Але як бы вот учыняць скандал і казаць, што вот Польша не на нашым баку, там, этого не будзе. З іншага боку, ёсць даволі такая рэзкая рэакцыя з асацыяцыі перавознікаў Літвы, Ленава. Прэзідэнт заявіў, што вот гэтае рашэнне Польшчы пра адкрыццё памежных пераходаў — гэта удар ніжэй пояса. Гэта была цытата. То бок, все ж таки, калі мы кажам пра тое, што гэтыя рашэнні прымаюцца для грамадзянаў гэтых краінаў, у тым ліку, Туск пра гэта кажа, што для тых, хто жыве пры мяжы, то тут атрымліваецца рэакцыя літоўскіх грамадзянаў даволі рэзкая. Ну, я выбачаюсь, але гаспадар Туск прэм'ер Польшы. Я так... Так, прабачце. Канешне, я кажу пра тое, што у сваю чаргу прэм'ер Туск, прэм'ер Польшы, кажа пра тое, што адкрыццё, которое мае быць у панядзелак, яно зроблена для людзей, якія жывуць у прымежжы, для бізнеса, прадпрымальнікаў. Так. Да, для польскіх. Так, канешне. Польскі бізнес никаких переченняў не выказвае. Літоўскі выказвае. Ну, што? Калі літоўскі ўрад прымаў рашэнне пра закрыццё мяжы, ён, напрыклад, не вельмі дбаў пра інтарэсы беларусаў, напрыклад, якія жывуць в Беларусі і которым вот хочется ездзіць в Літву. Ну, яны сыходзілі з інтарэсаў бяспекі свайго народа, як яны іх бачылі. Ну, гаспадар Туск сыходзіць з інтарэсаў свайго народу. Ну, так бывае, што інтарэсы розных народаў уваходзяць, пэўныя супярэчнасці. Вот. І Літвой все ж таки кіруе не вот эта асацыяцыя перавозчыкаў, а ўрад. Вот. Але я думаю, што той фактор, про які вот вы зараз сказалі, это фактор ціску, но не столькі на польскі ўрад, колькі на літоўскі. Да, літоўскі ўрад знаходзіцца пад ціскам сваіх перавознікаў, свайго бізнесу, які кажа, вот как бы навошта вы закрылі мяжу. Магчыма, нават задаюць пытанні, я не асочваў, але думаю, што задаюць пытанні, а вот як бы... Як вы разлічвалі, калі прымалі рашэнне закрыць мяжу, як вы разлічвалі, што будзе з нашымі фурамі в Беларусі? Вы разлічвалі, што дыктатар Лукашенко, значыць, вот этот кат, там, я не ведаю, марыянетка Крамля, што ён так ветліва падыдзе к мяжы і скажа, калі ласка, літоўцы езжаю. А калі нет? А калі ён будзе сапраўды себе паводзіць как дыктатар? Это было улічана.
Ці вы этого не чакалі? Ну так варта было чакаць, што дыктатар будзе весці сябе як дыктатар. Зрэшты, пра Так, гэта он кажуць і так самыя он себя і паводзіць. літоўскія ўлады, звяртаючыся да сваіх літоўскіх перавознікаў. Будзем абавязкова сачыць за развіццём гэтай сітуацыі, у тым ліку разам з нашымі аналітыкамі, з Юрыем Дракахрустам, якому дзякуем вялікі за гэтую размову.